Канцэпцыя выставы «Хата з 5 вокнамі», дзе кожная погляд на раён Прыпяцкага Палесся знутры. Пах ад лельчыцкай экспазіцыі адчуваецца ўжо на парозе. Ласункі з мёду – візітная картка раёна на працягу стагоддзяў. Але гэта не адзінае, чым ганарыцца лельчыцкі край. У кожнага раёна свае акцэнты. Ельшчына ў мінулым годзе рэалізавала праект грамадзянскіх ініцыятыў «Сад памяці». Кожнае дрэва – увасабленне даніны павагі землякам, якія адваявалі вялікую перамогу. А вось погляд у будучыню праз простыя каштоўнасці беларусаў – мір і развіццё родных мясцін. Жлобінскі рэцэпт дэпутацкага ўзаемадзеяння з мясцовымі жыхарамі таксама ў полі зроку сенатараў. На 4-й сесіі Саветы Рэспублікі вывучылі вопыт Жлобіншчыны. Раён у мінулым годзе стаў палігонам для рэалізацыі яркіх грамадзянскіх ініцыятыў. Сакрэт поспеху просты – папулярызацыя дасягненняў роднага краю і стаўка на ідэі мясцовых жыхароў. Запыты часу мяняюцца, і сёння, як ніколі, у рабоце дэпутата важны прамы адкрыты дыялог з насельніцтвам. Адказам на гэты выклік становіцца развіццё грамадзянскіх ініцыятыў, прагрэсіўнай формы ўзаемадзеяння, дзе голас кожнага можа быць пачуты і ўвасоблены ў рэальнасць. Як з мінулага вырастае будучыня, расказвае экспазіцыя Гомельшчыны. Гэта не проста гісторыя, гэта жывы расказ аб тым, як раёны, захоўваючы бясцэнную спадчыну, будуюць сучасны свет. Гомельшчына – край, дзе словы не разыходзяцца са справай. Дзякуючы грамадзянскім ініцыятывам вобласць становіцца больш камфортнай, прыгожай і сучаснай. Гэта не проста ідэі, гэта рэальныя праекты, якія мяняюць жыццё да лепшага.